Узброены мяцеж, силовы захоп улады и план физичной ликвидации Лукашенки. Державная пропаганда представила так званое расследование про арыштованных Александра Фядуту, Рыгора Костусёва и Юрия Зянковича. Что еще сегодня отбылось, распавядзем у объективе по-белоруску и без цензуры. С вами Ольга Старостина. Витаю и запрошаю. Интрига от Лукашенки на субботнику. Это будет одно из принципиальных моих решений за четверть века президентства. Але гэта не тое, пра што вы подумали, бо гэта... Только через мой труп. Не надо бояться. За полесскую добрыню криминальная справа. Что платить со своей кишени, а что некие люди помогли. Ёсць вынікі першага кварталу. Провал ці ўздым экономики. Экономлю на себе больше, а рост цен очень невыгодно сейчас стало что-то покупать. Крымінальная справа за фінансаванне пратэстаў. Пінская міжведамасная пракуратура палічыла, што дабрачынная арганізацыя «Полесская добрыня» матэрыяльна забяспечвала удзельнікаў масавых акцыяў. Арганізацыю ліквідуюць, а яе старшыні пагражае да 2 гадоў зняволення. Такое трактаванне цалкам адпавядае новаму законапраекту аб масавых акцыяў. Падрабязней пра яго наступствы Катя Малей. Сын Сергея Александр браў удзел у восень у жаночым марше, атрымаў 290 рублёў штрафу. Пагасіла яго арганізацыя «Байсол». На самой справе он и сам готовы был заплатить, а лишь он пострадал ни за что. И тому мы помогаем всем белорусам, и неважно, где кто находится. И тут зараз падтрымліваем пінскіх людей. Паводле ж новага закону пасля подпісу Лукашэнкі забараняецца аплочваць штрафы людзей, якіх прыцягнулі да адказнасці за ўдзел у масавых акцыях. Прадугледжваюцца і іншыя праўкі. Усе масавыя акцыі можна праводзіць толькі з дазволу мясцовых органаў улады. Адмяняецца паведамляльны прынцып. Журналістам забараняецца выступаць арганізатарамі або удзельнікамі акцыі, а таксама асвятляць масавыя акцыі ў рэжыме рэальнага часу. Да атрымання дазволу на правядзенне акцыі забараняецца публічна заклікаць да яе арганізацыі. Нейкія паслабленні апошніх гадоў, калі дазволілі по заявляльнаму прынцыпу, уведамляльнаму прынцыпу збірацца на вызначаных месцах Менску, это і тое адмянілі. І зараз проста невядома, як заяўнік павінен выканаць все гэтыя патрабаванні, каб атрымаць гарантаваны дазвол. Улады тлумачаць патрэбу ў новым законе гэтак. Трэба стварыць умовы для забеспячэння грамадскай бяспекі і парадку правядзення масавых акцыяў. Праваабаронца Наталья Сацункевіч называе гэта надзвычай грубымі парушэннямі, бо новы закон не мае дачынення да вяршэнства права або міжнародных стандартаў. Да таго ж праўкі ў закон аб масавых акцыях уносяць 14-й раз. Улады вельмі хутка рэагуюць на сітуацыю ў Беларусі, адпаведна, і змены робяць адмысловыя. Напрыклад, зараз будзе забаронена праводзіць стрымы з несанкцыянаваных масавых мерапрыемстваў. Это такая проста зразумела адсылка да крымінальнага кейсу журналістак Екатерины Андреевой і Дар'і Чульцовай. А вось забарону дапамагаць у аплаце штрафаў для удзельнікаў пратэстаў улады ўвялі праз дзейнасць фондаў салідарнасці, запэўнівае Наталья Сацункевіч. Гэтак у панядзелак следчы камітэт распачаў крымінальныя справы датычна сузаснавальнікаў фондаў «Байхелп» і «Байсол» Алексея Лявончака і Андрэя Стражака і абвесціў іх у міжнародны вышук. Паляванне, якое ішло на атрымальнікаў нашай дапамогі, оно і так уже было па-за законам. Падагналі чарговы законец, назову гэта менавіта такім чынам, каб надаць гэтаму нейкі выгляд законнасці. Для нас гэта нічога не зменіцца. Мы ўжо працуем некалькі месяцаў, пачынаючы ад першых блакавання, мы працуем пад ціскам. Збор людзей ці нават выхад аднаго чалавека з мэтаю выказаць сваё меркаванне ці з іншымі мэтамі ўжо лічаць масаваю акцыяй. Для дэмакратычных сілаў на правядзенне гэткіх акцыяў не было аніводнага дазволу з леташняга жніўня. Катя Малей, Белсат.
Выходны дзень час для ператрусу. Да берасцейскага актывіста Андрэя Шарэнды прыйшлі дадому за аглядам. Афіцыйныя падставы невядомыя. Сувязі з Андрэем няма. Жонка Паліна Шарэнда-Панасюк з 3 студзеня знаходзіцца ў СІЗА. Яна абвінавачаная па крымінальнай справе за гвалт або пагрозу ўжывання гвалту ў дачыненні да супрацоўніка органаў унутраных справаў. Сукамерніцы жанчыны, што ўжо выйшлі на волю, распавядаюць пра катаванні ў застенках турмы. Міліцыя на чале з міністрам унутраных справаў зладзіла масавыя пасадкі. Сёння на суботніку яны саджалі дрэвы. Упрыгожваць тэрыторыю на сваёй малой радзіме прыехаў і Лукашенка з сынамі. Ды як заўсёды ў часе паказушнай падзеі зрабіў гучныя заявы, але не канкрэтныя. Паабяцаў, што неўзабаве выйдзе лёсавызначальны дэкрэт прэзідэнта. Падрабязней Ірына Карніенка. Афіцыйныя лічбы сёлетняга вялікага суботніка цалкам паўтараюць леташнія. 2 300 000 удзельнікаў і больш за 9 мільёнаў сабраных беларускіх рублёў. Грошы зусім невялікія для дзяржавы, але адчувальныя для канкрэтнага працаўніка, з якога нібыта добраахвотна іх спаганяюць. Галоўны суботнік адбываецца на працоўным месцы. Просто прымушаюць людзей пагадзіцца з тым, што пералічваюць добраахвотна, маўляў, заробак за адзін дзень і ўсё. А тое, што ў суботу, гэта прафанацыя, ходзяць з граблямі, там, падмятаюць. Як жа да ідэі усебеларускага суботніку ставяцца самыя беларусы? Я думаю, что если бы людям сказали не приходите, они не пошли бы. Не хочу участвовать. Хочу сказать одно: Ленин был плохим, но субботники остались. Не хотим спонсировать ненужную организацию. На что идут эти деньги? Отчеты когда-нибудь были? 9 мільёнаў рублёў, сабраныя падчас вялікага суботніку, дзяржава збіраецца выдаткаваць у сацыяльны сектар. Праз бюджэты вобласці ў бюджэт Менску грошы будуць пароўну размеркаваныя на барацьбу з коронавірусам і на падтрыманне памяці аб вялікай айчыннай вайне. Нынешняя власть считает себя наследницей победителей и отказывает в этом в праве быть наследниками своим политическим противникам. Поэтому любая возможность сделать ссылку на Великую Отечественную войну, она вполне логична, и субботник здесь не является исключением. Чысціня на вуліцах далёка не адзіная ідэя рэспубліканскага суботніку. Ёсць яшчэ і ідэалагічная плынь. Такова советская традиция, а власть у нас, во-первых, полностью советская, и в этом смысле ее действия по организации субботников совершенно логичны, и не удивлюсь, что они организуются по тем же схемам, как это было в годы моей молодости. Гэтак Беларусь засталася адзінай краінай былога СССР, у якой дагэтуль ладзяць суботнікі на савецкі ўзор. У наш час паўстае пытанне: ці законна выкарыстоўваць добраахвотную, хутчэй у тэорыі, працу работнікаў дзяржаўных прадпрыемстваў? Гэта парушэнне правоў чалавека, правоў і працаўніка, таму што таксама прымусова ён вымушаны пагадзіцца з тым, каб пералічылі адзін дзень заробку, і правоў чалавека, таму што прымусова яны вымушаны выходзіць там і штосьці рабіць. Падтрымліваць жа чысціню не на загад зверху. Беларусы гатовыя, ды нават самыя арганізоўваюцца для суботнікаў у парках ды сваіх дварах. Мы тут живем, хотим порядок навести, чтобы было чисто и приятно. Мы вызвались вот как самые патриоты Республики Беларусь, города Минска. Надо самим тоже показывать, что мы люди, которые проявляют инициативу, которые хотят, чтобы в наших дворах была чистота и порядок. Сярод удзельнікаў суботніку заўважылі і аднаго белага шпіца. Ён садзіў дрэвы ў аграгарадку Александрыя Шклоўскага району ў кампаніі Александра Лукашэнкі. У сваім маналогу перад журналістамі між разважаннямі пра барацьбу з коронавірусам ды фільм каналу АНТ «Манкурты» Лукашенко анансаваў і новы дэкрэт. Это будет одно из принципиальных моих решений за четверть века президентства. Это будет очень серьезно. Ірына Карніенка, Белсат. Першы квартал года паказаў падзенне эканомікі. А прыявы бачыць кожны з нас на паліцах крамаў і на рынку працы. Улады змагаюцца з крызісам рознымі спосабамі. Напрыклад, цяпер абмежавалі экспарт збожжавых. Чым гэта дапаможа і ці дапаможа, ведае Юлія Цельпук. Кіна не будзе, калі не ўзновяць аплаты заробкаў працаўнікам айчыннай кінапрадукцыі. 5,5 мільярдаў рублёў суды з мінулагодняга бюджэту выдаткаюць Беларусьфільму на ўсе віды плацяжоў, у тым ліку падаткаў.
Кінастудыя вынятак. Агулам у культурнай галіне кадравыя скарачэнні 20%. Скарачаюць пад соусам распачатай Мінкультам аптымізацыі галіны. Скарачэнні гадзінаў або працаўнікоў і на шэрагу іншых занятых у эканоміцы арганізацыяў. Что там сокращается количество, так оно опять же не первый год сокращается на государственных предприятиях и так далее. Это вообще отдельная тема для разговора. Скараціўся таксама асартымент харчоў у некаторых крамах, заўважылі неабыякавыя беларусы. Міністр антыманапольнага рэгулявання і гандлю Владзімир Катловіч, аднак, абвяргае весткі пра дэфіцыт. Дэфіцыту тавара ў Беларусі няма. У нас адсутнічае інфармацыя аб гэтым. 2-3 тэлефанаванні ў тыдзень, а раней было 300. Захады, якія былі прынятыя, зрабілі сітуацыю адкрытай. Але закрылі экспарт для групы беларускіх харчоў. Савет міністраў пастановою нумар 221 напярэдадні на 3 месяцы, амаль да новага ўраджаю, абмежаваў вываз з краіны пшаніцы і мясліну, сумесі пшаніцы і жыта. Жыта, ячменю, аўса, кукурузы, грэчкі, проса, трыцікалі ды іншых збожжавых. Подобное решение преследует цель сохранить объем предложения. А сохранить объем предложения это делается всегда только с одной целью, чтобы, как говорится, сбалансировать его со спросом и не дать вырасти ценам и образоваться дефициту. Міністр антыманапольнага рэгулявання прызнаў, што кошты на палову тавараў рэгулюе дзяржава, і яе задача цяпер забяспечыць параметры інфляцыі і стабільнасць працы таварнага рынку. Таваразварот грамадскага харчавання ў першым квартале знізіўся больш як на 8%. У параўнанні з аналагічным перыядам летась на 4,5% зменшыўся аб'ём раздробнага гандлю. Пайшла ў гару стаўка рэфінансавання на 8,5%. У лютым гадавая інфляцыя показала рост на 8,7%. Кошты узляцелі. Да на всем. В принципе, на всем. Раньше мог себе позволить и то, а теперь приходится на многом экономить, конечно. Экономлю на себе больше, а рост цен очень невыгодно сейчас стало что-то покупать. Приходится искать, где подешевле, где скидки какие-то. Вот все, вот реально все дорожает. Медленно, как топливо по копейке. Паводле звестак Белнафтахіму, з пачатку года кошты на заправках у краіне выраслі на 4,3%. Юлія Цяльпук, Белсат. Да вайсковага напружання дадаўся дыпламатычны канфлікт. У адказ на пастанову Расіі выслаць украінскага амбасадара, Украіна высылае расійскага дыпламата. Занепакоенасць абвастрэннем расійска-украінскага канфлікту ды беларуска-расійскімі вайсковымі вучэннямі «Захад-2001» выказваюць і ў Літве. Акцыю з гэтых нагодаў зладзілі ў Вільні для расійскай амбасады. Критически неприемлемо поведение Кремля по поводу Украины, только говорит, что они готовы на любое. И поэтому нам очень серьезно надо рассматривать все варианты возможного развития событий в Минске. Это может быть начало конца независимости, потому что мы боимся, что эти танки, которые войдут, они никогда не выйдут. И сейчас Лукашенко отдает все, за что он как бы формально боролся против до вашей революции, но он сейчас идет абсолютно как собачка по пути Путину. У акцыі ўзялі ўдзел прадстаўнікі украінскіх і беларускіх дыяспараў да арганізацыяў, чальцы сейму Літвы, еўрадэпутат Пятрас Аўштравічус. Выказаліся ўдзельнікі таксама супраць запуску Астравецкай АЭС у Беларусі і падтрымання новых прэзідэнцкіх выбараў. Ад 2 до 12. Дзеці гэткага ўзросту ўзялі ўдзел у гонках на роварах у Гомлі. Самыя маленькія ўдзельнікі змагаліся за прызы і медалі на велабегах. Агулам больш за 120 дзяцей і ўсе атрымалі падарункі. Это, по сути, как детский кубок, то есть будет 3 гонки в год, и потом они будут объединены в кубок. То есть ребята могут победить не только на каждом из этапов, но и в целом в кубке. Оба будут участвовать, каждый в своей подгруппе возрастной. И надеемся победить первое место. Можно из конца. Главное участие. До
центра города доехать, не 10 раз не спустившись, не поднявшись на бордюры, не объехав пешеходов, ну, еще пока нереально. То же самое касается добираться в сад, в школу, узкие тротуары, бордюры. У вечаровым шпілі адразу пасля аб'ектыву таксама будзе пра дзяцей. У кулі Лукашэнкі знайшлася сястра, а ягонаму бацьку усталявалі помнік у Менску. Не прапусціце навінаў падобных да жартаў і жартаў падобных да навінаў. А я развітваюся са гаспадарствам. Прыемнага вам вечара ў кампаніі з Белсатам. І беражыце сябе.